Калі гаворка ідзе пра жыццё дзіцяці, кожная хвіліна на рахунку. Супрацоўнікі дзяржаўнай аўтамабільнай інспекцыі дапамаглі экстрана даставіць у бальніцу 8гадовага хлопчыка. У крытычнай сітуацыі апынулася сям'я з аграградка Камунар Будакашылёўскага раёна. Дзіця страціла прытомнасць. Бацькі не сталі чакаць прыезду медыкаў і павезлі сына ў Гомель самі. Але на пад'ездзе да горада ўтварыўся шчыльны поток транспарту. Маці звярнулася па дапамогу па нумары 102. Старшы інспектар перадаў сігнал у эфір і да сям'і выехаў бліжэйшы экіпаж. Каб суправаджэнне было максімальна хуткім і бяспечным, адзін з супрацоўнікаў сеў за руль аўтамабіля, дзе знаходзілася дзіця. Пад гук спецсігналаў машыну правялі да прыёмнага пакоя. Урачы аказалі дапамогу. Хлопчык шпіталізаваны. Бацькі шчыра падзякавалі міліцыянерам за аператыўнасць и профессионализм. Выражаем огромную благодарность сотрудникам ГАИ за оказанную помощь, ведь это помогло не потерять драгоценные минуты. Очень быстро все сделали, оперативно среагировали. Спасибо огромное. Все, это наша работа. Мы любому человеку готовы прийти на помощь. Спасибо огромное. У дзяржаўтаінспекцыі падкрэслілі, у экстрэнных выпадках тэлефануйце па нумары 102. Супрацоўнікі гатовы аказаць дапамогу неадкладна.